Добры дзень. З вамі анлайн-праграма «Віно». Сёння ў нас заключны выпуск праекта, прысвечанага сёлетняй прэміі Гедройца. І сёння ў нас не два, а ажно тры суразмоўцы: пісьменнікі Валер Гапееў, Аляксей Талстоў і Зміцер Бартосік. І ў мяне адразу пытанне наконт алкаголю, таму што мы зрабілі, ну, вось зараз зробім трэці цвярозы эфір, і вось, напрыклад, спектакль быў пана Верабейка «Гаварушчы», знакаміты ў тым ліку тым, што там п'юць гарэлку. А вось тут зараз. Добрую гарэлку. О, так, а мы тут пакутуем. Як, на вашу думку, звязаны алкаголь і мастацтва? Ну, напрямую звязаны. Ну, нехта. Здаецца так, здаецца, Уладзімір Караткевіч казаў Адаму Глобусу, што не дай бог табе пачынаць пісаць вершы у стане алкагольным, потому что пасля по-іншаму пісаць ты ўжо не зможаш. Вось. Вось. Ну, мяне гэтая беда пакуль што мінавала. Але алкаголь як стан перад тым, як пісаць вершы, гэта вельмі добры стан. Але ж ваша кніга, яна яшчэ досыць публіцыстычная. Вы размаўлялі з жыхарамі Беларусі, каб укласці вось кнігу з гісторыі 20 стагоддзя асабістых. А журналістыка звязаная з алкаголем яшчэ больш шчыльна. Як вы гэта вытрымліваеце? Вы пілі з людзьмі, каб яны Я распавядалі вытрымліваю праўду? гэта вельмі лёгка, паколькі я ўвесь час за рулём. Не. Адназначна не, я абсалютна са сваімі суразмоўцамі не выпіваў. Вось гэта ўсё рабілася на цвярозую галаву, на цвярозую памяць. Можа, я вас расчараваў гэтым пытаннем? Не, ну зараз я спытаю у Аляксея, вы што, дакладна павінны і паліць, і піць, бо усе героі у вашым рамане вядуць такі лад жыцця, іх там заўсёды называюць хіпі. Вось. Ну, Гэта ўласны досвед ці? Не заўсёды іх называюць хіпі. Ну, я просто, мне такі як бы зараз момант, што ў гэтай і той кнізе я неяк спрабую засяродзіцца на пэўным кантэксце. Сам я не п'ю і не палю і даволі даўно. Ну да. Так што, ну, я, напэўна, не ўпішуся троху ў тое, што ў кнізе. А чаму менавіта такія героі? Ну, скажем, гэта такое вялікае, не ведаю, ці то даследаванне, ці там нешта такое, рэакцыя, можа быць, ну, той кантэкст, у якім я нейкі час быў, і на тых людзей, з якімі я сустракаўся, на розных людзей. Я гэта там спрабую апісваць як нейкае племя, ці там як нейкую як бы субкультуру асаблівую. Ну, вось так ці інакш, мне хочацца неяк гэта адрэфлексаваць усё ж. Вось. Ну, вось, калі я чытала, у мяне было пытанне, ці гэта ваша ностальгія там па 70-х, у тых Не, это тыпажах, ці гэта тое, што адбываецца зараз Ну, вось? тое, што адбываецца зараз, там, ну, натуральныя падзеі. У меня были, конечно, нейкія там конкретные отсылки, да. Я не могу сказать, что это автобиографичное нешта ці штось такое, это, конечно, не так. Але, ну, конечно, это все недавно, это все, ну, апошняга дзесяцігоддзя. Таму такія падзеі ці нейкія ўражанні. Вось. Пяройдзем, так бы мовіць, ад выпітага да жыццёвага вопыту. У мяне пытанне да спадара Валера. Спадар Валер, ваш першы раман, ваша першая кніга выйшла, калі вам было 40 гадоў. Ваша літаратурная творчасць, яна грунтуецца перш-наперш на жыццёвым вопыце ці на нечым іншым? Ну, я адкуль знаю, на чым яна грунтуецца. Ну, так атрымалася, што выйшла ў 40 гадоў. Ну, канешне, я лічу, што жыццёвы вопыт у любым выпадку неабходны для празаіка найперш. Ну, калі ён збіраецца пісаць творы, у якіх узнімаць нейкія тэмы. Карацей, калі ў цябе ёсць што сказаць людзям, тады чалавек піша. А для таго, каб было гэта што сказаць, ну, трэба пражыць, мабыць, нешта. Не проста пражыць, нешта даведацца, пра нешта самому падумаць, нешта дадумаць. А што думаюць астатнія госці нашай размовы на гэты конт? Літаратура, яна грунтуецца на жыццёвым вопыце ці могуць быць нейкія іншыя складнікі ў гэтай, так бы мовіць, алхіміі? Мне здаецца, толькі Я прашу прабачэння. Так. Так нельга казаць, на чым грунтуецца літаратура, я лічу. Жыццёвы вопыт — гэта такі невялічкі складнік. Не, так нельга сказаць, што літаратура грунтуецца на жыццё. Літаратура — гэта частка культуры. Но нельга сказаць, што культура грунтуецца на жыццёвым вопыце аднаго чалавека. Гэта стаіць на падмурках тысячагадовай гісторыі. Ось, Так, ну, прабачце. так яно і ёсць. Але ўсё роўна пісьменнік піша пра сябе. Нават калі ён піша пра марсіян, ён піша ўсё роўна пра сябе. Свае хваляванні, тое, што яму баліць, пра свае перажыванні, свае болькі. Ну, я думаю, што ёсць частка той інфармацыі, якую мы атрымліваем і прапускаем праз сябе, то бок мы яе неяк трансфармуем у любым выпадку. Прапускаем праз свой асабісты досвед, праз свае ўласныя там перажыванні, персанальную гісторыю. Вось, і гэтак далей. Але, ну, я не думаю, што кожная літаратура — гэта толькі пра асобна гэтага аўтара, да? Бок ёсць нейкая, напэўна, пазіцыя гэтага аўтара, які гаворыць пра нейкія іншыя падзеі, якія ён, можа, персанальна не перажывае, але там знаходзіць дзесьці ў іншых прыкладах. Вось што я думаю. Так. Дар'я, можа, ты хочаш нешта спытацца? Добра, Лёша, вось ваша пазіцыя адносна вашых герояў. Гэта пазіцыя назіральніка. Яны вось усе прыехалі ў Індыю, каб нешта адшукаць там, ці спакой, ці іншае жыццё, ці прыгоды. А вы самі ў Індыю па што паехалі? Слухайце, гэта было даўно, у 2008 годзе, вельмі даўно, і я, ну, не асабліва так памятаю. Мне патрэбная была, напэўна, і новая сітуацыя, я быў яшчэ маладзейшы, чым зараз. Вось. Мне падаецца, што ад пачатку яшчэ ў той кнізе, гэта момант нейкага пабегу, якраз момант пошуку нечага новага, нейкай новай мадэлі. І, магчыма, это даволі такі рамантычны пошук, да, это тое, што не заўжды апынаецца рэальным па выніку, да. Потому что я спрабую, конечно, ставіцца да ўсяго гэтага, скажем так, эскапізму, да, вось, скажем, нью-эйджаўскага, да, там, хіпі, транс, культура, всё гэтак далей, да, я ставлюся, конечно, троху крытычна, потому что мы ў любым выпадку сутыкаемся тут з нейкім каланіяльным вобразам, да, краіны казкі, да, нейкай Азіі, якого там такого, ведаеце, містычнага ўсходу. Але разам з тым, як бы, ёсць людзі з іхнымі канкрэтнымі гісторыямі і з іхным канкрэтным успрыманнем сябе і сваёй сітуацыі ў свеце, ад якога наўрад ці хтосьці можа сысці. Гэты досвед быў неяк пераасэнсаваны падчас напісання кнігі? Вось той даўні. Ну, прынамсі для мяне, як бы, кожная кніга — это нейкае пераасэнсаванне, то бок гэта нейкая задача, якую я стаўлю перад сабой перадусім. То бок гэта такая спроба хутчэй разабрацца у тым, што ў мяне ёсць там на нейкі канкрэтны момант, нейкі канкрэтны там сённяшні дзень, да, умоўна кажучы. А чаму такі працяглы час вось падзяляе той досвед, які вы атрымалі і які падштурхнуў, верагодна, да напісання раману, і з'яўленне самога раману ў друку? 2008, 2017, ну, амаль 10 гадоў. Ну, скажем, не, калі гаворка пра кнігу, напрыклад, апошнюю кнігу, да, то «Поўначы на Сіялімскім мосце», то я думаў пра яе як пра, скажем, канкрэтны эпізод, які звязаны вось з хрысціянствам у Індыі, са штатам Гоа і з тусоўкай, скажем, тых, хто едзе менавіта ў гэты штат, то бок гэта больш клубная субкультура, гэта больш тыя людзі, якія бачаць там, не ведаю, нейкі пабег у канкрэтна наркотыках, у канкрэтна нейкай. Нейкім, не ведаю, клубным руху, нечым такім, да. Таксама я гэта супастаўляю з хрысціянскай культурай, то бок з Еўропай у Індыі, то бок з партугальскай калоніяй, было там што гэта партугальская калонія. Тое, што я раблю ў першай кнізе, гэта хутчэй, «Валацугах» я маю на увазе, да, гэта хутчэй больш агульная карціна, да, я спрабаваў неяк разабрацца ў гэтым агульна, да, не ідучы ў гэтую канкрэтыку. Вось. І чаму такі працяглы час? Таму што як бы, у мяне гэты час працягваецца, то бок я не магу там напісаць пра ўсё адразу, мне просто не хапае магчымасці. Зміцер, а вы ў інтэрв'ю Радыё Свабодзе казалі, што кнігу вас прымусіў выдаць Сяргей Дубавец. Прымусіў. Вось як гэта адбылося? Што вы спачатку збіраліся рабіць? Я нічога не збіраўся рабіць. Ну вось вы пачалі ездзіць па Беларусі, збіраць гісторыі навошта? Это все было не так. У 2001 годзе адбываліся выбары, ці так званыя выбары Лукашэнкі Рэспублікі Беларусь. Вось. І пад гэтыя выбары Лукашэнкі Рэспублікі Беларусь была зроблена праграма «Палітычная геаграфія», дзе журналісты Радыё Свабода ездзілі па рэгіёнах і гутарылі з людзьмі, гутарылі з партыйнымі актывістамі, якія зрывалі маску з Александра Рыгоравіча, і гутарылі з простымі людзьмі, якія абагаўлялі Александра Рыгоравіча. Вось, і я тым жа самым і займаўся. Вось. Пасля мне надакучыла слухаць і зрыванне масак, і абагаўленне Александра Рыгоравіча, захацелось паслухаць што-небудзь яшчэ цікавейшае. І так праграма «Палітычная геаграфія» ператварылася ў праграму «Падарожжа свабоды», дзе я ўжо абсалютна абыходзіў усялякія надзённыя актуальныя тэмы, а якраз спрабаваў людзей, асабліва старэйшага веку, разгаварыць пра тое, што ім запомнілася, што ім балела найбольш. Вось. Ці пра тое, што яны прыхоўвалі, не расказваючы, можа, што-небудзь сваім дзецям, унукам на ўсялякі выпадак, каб не нашкодзіць дзецям, унукам. Ну і вось так нарадзілася. І вот праграма жыла. Пасля вось Сергею Ивановичу Дубовцу прыйшла ідэя, што пора ўжо все гэта под одну вокладку, самыя такія гісторыі заганяць. І ну і гэта я недзе год под ягоным кіраўніцтвам сидзеў і все гэта перапісваў, пераводзіў у кніжны фармат. А ці ставілі вы мэтай адлюстраваць прыхаваную боль пакалення, ці вы адбіралі нетыповыя такія гісторыі, якія адлюстроўвалі, як адбіваюцца нейкія там палітычныя падзеі на асабістым жыцці, ці наадварот, вы вось шукалі проста Это занадта глобально для мяне. Вот приезжаю я у вёску, так и думаю: ну-ка, поставлю-ка Ну вось калі вы ўжо поставлю-ка я пачалі укладаць задачу кнігу. адлюстраваць боль пакалення. Не, мне якраз трэба знайсці цікавага суразмоўцу, гісторыя якога будзе мне вельмі цікавая. Але не ўсе гісторыі ўвайшлі ў кнігу. Вось Не, на не якой ўсе. падставе выбар рабіўся? Вашы любімыя гісторыі? Ці тое, на што вас Незвычайныя, цікавыя, вельмі драматычныя, звязаныя са смерцю. Вось, ну і часам звязаныя з нейкім анекдотам жыццёвым. Каб это не было ўжо зусім всё змрочна. У мяне пытанне зноў да спадара Гапеева. Вы стала жывёце в Івацевічах, так? Ці важна для вас, як бы гэта лепей выказацца, быць часткай літпрацэсу, ці не надта важна для вас знаходзіцца ў пісьменніцкім асяродку? Не адчуваеце вы нейкага адрыву ад пісьменніцкай супольнасці? Увогуле, важная для вас гэта справа? Вы сябруеце, стасуецеся, камунікуеце з іншымі пісьменнікамі? Вельмі цікавы выраз «быць часткай літпрацэсу». Я сабе не уяўляю, што такое быць часткай літпрацэсу. Просто жыву і пішу. У нейкім сэнсе мне не хапае аднаго, мне не хапае часу і магчымасці, каб пабыць на тых імпрэзах, на якія б не хацелася пабыць. Вось гэта адзінае. Што тычыцца камунікавання, то, дзякуй Богу, сёння сеціва, калі ласка, можна камунікаваць з любым чалавекам, можна прымаць удзел у розных спрэчках, недзе нешта абмяркоўваць, з некім стасавацца. Тут не бачу ніякіх праблем. Но іншая справа, конечно, вось эта адарванасць нейкім сэнсе, што не заўсёды маеш магчымасць пабыць там, дзе ты хочаш пабыць. Тут так. Зразумела. А для астатніх нашых суразмоўцаў ці важна быць, умоўна кажучы, ну вось часткай літпрацэсу? Напэўна, самы далёкі ад літпрацэсу гэта тут я пакуль. Таму для мяне, напэўна, зусім не важна быць часткай літпрацэсу. Для мяне важна, каб гэтыя гісторыі як мага больш людзей прачытала і, можа, даведалася от, карціна вайны, каб крыху падкарэкціравалася пасля ўсёй савецкай гістарыяграфіі. Вось. Да літпрацэса, напэўна, гэта не мае ніякага дачынення. Я не ведаю, мне троху прыкра, што я не магу, напэўна, звяртаць столькі ўвагі літаратурнаму працэсу. То бок я не адчуваю сябе, ну не то што не адчуваю сябе часткай, да, напэўна, фактычна я часткай яго з'яўляюся ў нейкай ступені, але, канешне, я б хацеў надаваць больш увагі і мець больш часу для того, А каб што у ім удзельнічаць. перашкаджае надаваць больш увагі? Ну, я, напэўна, займаюся не толькі літаратурай, таму як бы, да, у мяне як бы шмат нейкіх праектаў у мастацтве, да, у сучасным мастацтве, у куратарстве, таму як бы гэта такая вялікая частка працы, да, таму, канешне, ось, на жаль, у мяне ёсць такая праблема. Тады ў мяне пытанне да спадара Змітра. Па вашай кнізе «Свабодны тэатр» паставіў спектакль, мы пра гэта ўжо казалі. Вельмі смачны. Ці прымалі вы ўдзел непасрэдна ў распрацоўке спектакля? Не, для Не, меня это было не абсолютно прымалі. все полной нечаканасцю, полным сюрпрызам. Вось. І тут вас таксама прымушалі ці ўжо всё? Прымушалі рабіць спектакль? Як Сергей Дубавец, ці не? Не, там уже. Зміцера ролі не прапаноўвалі. На жаль, не. А, вы пагадзіліся. Я бы пагадзіўся. Па Верабейку. Наступнае пытанне будзе, пра што «Верабейка». Верагодна. Чаму «Верабейка»? Не, як называецца спектакль? Яка кніга? Быў пана Верабейка гаварушчы. А якое пытанне? Ўсё ўжо, мы вырашылі. Якое пытанне? На пытанне, здаецца, адказалі ўжо. Так. Я просто могу распавесці пра назву гэтую. Потому что я не ведаў, як назваць гэтую кнігу. Мне в галаву лезлі всякие дужа пафосныя, дужа напышчаныя, важныя нейкія словы, там, дарогі і лёсы. Ну, жах, сорамна вспоминать. Ну, вось, пасля рэдактар мой сказаў, што ты так доўга думаеш, бяры просто цытату з того, что тебе рассказала под Мазыром гэтая Ганна Дуда, быў у пана Верабейка гаварушчы, просто і рабі гэта назвай. А яна распавяла мне наступнае пра пана Горвата. Быў у іх пан Горват, і быў у яго верабейка гаварушчы. Яны просто не ведалі слова папугай. Вось. І калі пан куды-небудзь ад'язджаў, значит, прыслуга дваровыя, яны маглі што-небудзь скрасці ў яго, там, дзе якое-небудзь адзенне панскае надзець, ну, пасваволіць. І калі пан вяртаўся, то гэты гадкі, значит, верабейка всё яму і дакладаў. І яны, значит, задумалі, як жа яго звесці са свету, потому что голову ему отрубить, ну так Горват заругается. И, тут я уже ее цитую, вырашили зашить ему жопу. Зашили ему жопу, прыязджае, значыцца, пан, і той верабей, які так все гладка дакладаў, тут, значыцца, толькі одно паўтараў: «Шыла, шыла, ды і зашыла, шыла, шыла, ды і зашыла». Вот гэтую фразу ён пагаварыў і здох. Вось. Пасля у яе блыталіся у этой старой Ганны все персонажи этой душераздирательной истории, и она сканчала свой аповед так, что да, шкада, зашили ему жопу, а так вельмі добры быў пан. Вот так она все сканчала. І атрымлівалася, што сапраўды прыйдзе пасля 17 год і пазашываюць гэтых зашывальшчыкаў, а пасля яшчэ надыдзе 29 год з калектывізацыяй, а пасля яшчэ 33 з галадаморам, які дойдзе да Гомельшчыны, а пасля яшчэ 36, 37, і все, што не год, то што не гісторыя, то на фоне якой верабейка выглядае. Карацей, верабейка — это такая Дубавцу падалася квінтэсэнцыяй всёй гэтай моего доўгага падарожжа. Вось так. І на ўздагон гэтаму пытанню, ці спадабаўся вось вам як аўтару тэксту, ці спадабаўся вам спектакль? Ну, я был на першым паказе, так, мне спадабалася. Прычым, чым больш справа шла да антракта і чым больш пусцелі гэтыя здаравенныя літровыя бутэлькі, тым мне падабалася все больш. Таму што спачатку мне здавалася, што я так глядач для этого спектакля кепскі, потому что побач со мной сядзелі людзі, якія не ведалі жывых прататыпаў, жывых суразмоўцаў. А мне рэзала слух, што не та інтанацыя, то не так, то занадта перабіраюць з трасянкай, альбо наадварот занадта перабіраюць з літаратурнай мовай, альбо яшчэ што-небудзь. Все мне. Але чым далей, тым мне все рабілася все выдатней і, карацей, напрыканцы спектакля яны все гралі гениально ўжо. Вось. Але я глядач так у гэтым плане неудзячны, тому что я ведаў прататыпаў. Вось. Тыя, хто глядзелі, хто не ведалі гэтых прататыпаў, для іх была атракцыя. Ну вось што тычыцца мовы, я чула, што да пачатку эфіра у спадара Валера Хапеева і Алексея Толстого была спрэчка наконт, ну, не спрэчка, ну добра. Просто узнялася тэма наконт абсцэннай лексікі ў рамане «Апоўнач на Селімскім мосце». І да чаго вы ў выніку прыйшлі? Кого? Ну, да вас, Правильно. Алексей. Мяне? Мгм. Ну, я магу сказаць, што мяне і цяпер ужо меней, чым было. Пэўна, гэта нейкі вынік для мяне. Але я вялікай праблемы не бачу ўвогуле. Што тычыцца выкарыстання яе, я, шчыра сказаць, не асабліва магу гэта адрэфлексаваць, потому что праз нейкі час вось пісання, там, перачытванне, пісання, выпраўленне, я ўжо страчваю нейкую увогуле адчувальнасць да тэкста, да? І, напэўна, гэта не да мяне пытанне. То бок у мяне праблем з ёй няма, а да месца яна там дзесьці ці не да месца, ну, мне цікава, хто што мяркуе з гэтай нагоды. Ну, і зразумела, што кнігі пішуцца не для чытача, але ўсё роўна ж, калі кніга напісаная, верагодна, з'яўляюцца нейкія там вось прадстаўленні пра тое, хто будзе яе набываць, чытаць, хто не. Вось у вас наконт лексікі пасля не было такога вось адчування, што для кагосьці гэта будзе перашкодай? Я, шчыра сказаць, не думаю пра гэта. Добра. Выбачаюся, калі камусьці былі праблемы ў кагосьці. Так, а што, у спадара Да, можа. прэтэнзіі да мовы? Не. ў якім разе не прэтэнзія. Я просто сказаў Алексею, што лексіка яго герояў пабудавана такім чынам, пабудавана адмыслова, скажем так, з веданнем справы. Таму я чытаў, і мне не абавязкова было сустракаць там гэтыя маты. Я адчуваў, што яны так размаўляюць. Ну, ось, адчуваў, што просто тут мат гэты ўгадваецца. Я не пурытанін, я не кажу, што я тут стану на барыкады, каб толькі чысціня мовы гэтай была. Недзе яна неабходна, скажу так, можа, як мастацкі прыём. Я вось не буду называць аўтара. Мілая дзяўчына, вельмі прыгожая, разумніца. Усё і літаральна сёння ці учора у фейсбуку чытаю яе верш. Верш вельмі глыбокі насамрэч, такі філасофскі, вельмі такі нечаканы нават. І там сустракаю такі выраз, як «Бог пасылае людзей на тры літары». Ось. Это дакладная цытата? Даклад. Так и написано, на тры літары. Не, не на тры літары. Ну, давайте уже у межах программы пропустим. Не, ну можна працытаваць дакладна. Не, Не забараняю. не, я тым больш не помню, калі б Куды? зараз быў у мяне Facebook, я б вам зачытаў. Не, ну калі на тры літары, то тут не складана узнавіць. Вось. Ну, не складана. І тым не менш, я гэта спакойна прабачыў, і маё стаўленне да яе як да творцы, як да чалавека, як да той разумніцы, якую я ведаю, яно мяне ніколькі не змянілася. Таму што вось гэтае выбуховае такое, літаральна выбуховае такое роспач. Она показала выбуховую роспач Бога, які глядзеў, глядзеў на людзей і ўрэшце іх паслаў. Вось яна гэта выказала вось так, і тут з другого боку не ведаю, якое б слово можна было прымяніць. Тым не менш, она гэта прымяніла. Таму я яшчэ раз паўтараю, я не пурытанін. Ну, але тым не менш, у некаторых выпадках я лічу, што сустрэнем мне заўсёды, калі спрэчка ўзнікае на гэты конт, мне хочацца згадваць «Воскресенье» Толстога. Ось, у яго публіка самая нізкая, катаржнікі. Якая там і можа быць лексіка ў іх? Як яны могуць між сабой размаўляць, якія там словы? І тым не менш, ён абыходзіцца абсалютна чыста. І тым не менш мы бачым, што гэта катаржнікі. Ну, вось я думаю, што вось гэта ёсць майстэрства. І ну, я просто выказаў Алексею сваю думку, што я лічу, што ў яго там, у яго лексіцы ўсё ўгадвалася, ўсё было настолькі празрыста, што просто гэтыя словы былі нават і лішнімі. Ну, але гэта моя думка, я кажу. А вось такое пытанне тады ў мяне: ці ўжываеце вы ў вашых тэкстах ненарматыўную лексіку, ну, хоць у якім-небудзь выглядзе, ці для вас гэта табу? Ну, я же сказаў, што для мяне гэта не табу. Ненарматыўную лексіку не ўжываю, бо у мяне зазвычай рэдактары дзяўчаткі, і мне іх шкада. Вот. Мне не хочацца іх шакаваць словамі такімі. А пасля дзяўчаткі пішуць вершы пра А нічого страшного. А ў мяне няма такіх выбуховых пачуццяў Бога да людзей, так што мне спакойна. Не, я не ўжываю. Імкнуся не ўжываць. У всяком разе. Хоць недзе там тры кропкі магу паставіць спакойна. Калі ёсць мат, то, ну што, пастаўлю тры кропкі. Ну, добра, мы так засяродзіліся на маце. У мяне пытанне таксама, яно тычыцца формы, але ўжо больш агульна. Гэта ваша восьмая кніга, але другі раман. Гэта для вас такая вось, ну, асабістая, асаблівая форма, да якой трэба падступіцца, і там патрэбны вялікі час, і думка таксама, ну, павінна адпавядаць гэтаму фармату. Як вы адчуваеце, што вось задума, якая ў вас з'явілася, яна вартая таго, каб стаць раманам, і што сапраўды вось у вас там хопіць і эмоцый, і часу? Я думаю, жаданне напісаць раман і вось гэтая думка, што ў цябе хапае твайго досведу. І нейкага там часу, крышку нейкага майстэрства на тое, каб напісаць раман, яна з'яўляецца пасля таго, як ты пачытаеш тое, што напісана да цябе. Калі гэтай думкі раней не гучала, калі гэтая тэма раней не ўздымалася, тады ўжо ёсць такое жаданне напісаць менавіта пра гэта. Это одно. Ну а другое, я не скажу, что калі я пачаў пісаць там два раманы, ну добра, два раманы я напісаў, гэта такія, так скажем так, дарослыя раманы. Ну а паралельна ў мяне напісаўся школьны раман для падлеткаў. Ён вось гэта, што называется, выйдзе, ну, плануецца выданне яго мастацкай літаратуры, ён друкаваўся ў часопісе «Маладосць». У мяне ёсць, ляжыць кніжка, падрыхтаваная для маленькіх, скажем, не падлеткавая, а менавіта дзіцячая. Але гэта проза, сур'ёзная проза, то бок не вершы там, не казкі нейкія, а такая вось проза. Я лічу, што, ну, просто чаму пішу, некалі я напісаў для сына першую кнігу, таму што нічога такога я яму не мог прапанаваць з бібліятэкі. Ён казаў, вот каб пра нас. Ну, я яму пра яго і напісаў. Гэтае апавяданне і аповесці, яны сталі кнігай, і вось нечакана оно пайшло. Зараз у мяне вось праблема, ну, калі я памыляюся, вот скажыце, што я памыляюся. Да прыкладу, для 7-10гадовых дзяцей. Вось ёсць у нас проза, не фантастыка, не казкі, не вершы, а менавіта проза, вось як жывуць дзеці, іх героі, вось іх аднагодкі. Ну, сучасныя дзеці. Сучасныя. Ну, не Здаецца, ведаю. няма. Ну, вось няма, а яно запатрабавана. У мяне неяк была такая размова з Ліпскім, вось рэдактар часопіса «Вясёлка». Я яму прапанаваў, мы размаўлялі з ім на гэты конт, і я ім сказаў, што ну а чаму ў часопісе няма сучаснага дзіцяці? Ёсць нейкія фантастычныя героі, ёсць яшчэ нешта такое, вось там Вася Вясёлкін, гэта прыдуманы герой. А чаму няма звычайных герояў? Ён кажа: «Ну напішы». Вось мы з ім дамовіліся, і я зрабіў цыкл такіх апавяданняў, якія там друкаваліся. І вось што хочу заўважыць, это я да чаго кажу. Была сустрэча з дзецьмі, ну, з дзецьмі менавіта ў школе, там па маёй кнізе там для дзяцей «Сонечная паляна», такая казка, гэта казка. І вось дзеці там вельмі добра падрыхтаваныя, яны ўсе чыталі, і там і пытанняў задавалі, і настаўніца з імі вяла такую, вельмі цікавая сустрэча сама па сабе была. А перад ёй гэтай сустрэчай настаўніца папрасіла, каб дзеці зрабілі малюнкі. Ну, вось. Ну, менавіта вось вы чыталі гэта аўтара, вот зрабіце малюнкі. І там зрабілі цэлую такую выстаўку невялічкую. І сярод гэтых малюнкаў на тэму «Сонечнай паляны» раптам сустракаецца, бачу, сядзіць дзяўчынка і пускае караблік для ракі. Бачу другі малюнак. Дзяўчынка, да, нават не малюнак, а аплікацыя з пластыліну зроблена. Дзяўчынка нейкім прыёмам валіць хлопца на падлогу. Дзяўчынка. Настаўніца, калі абходзіла гэтыя малюнкі, ну, вось сказала, што гэта, здзівілася, кажа, што гэта чырвоная ветразі, таму што караблік быў з чырвонымі ветразямі, яна намалявала. Я кажу: «Не, гэта не чырвоныя ветразі». Гэта апавяданне друкавалася, ну, недзе гады 3 таму. Пра тое, як звычайная дзяўчынка, якая жыве, вобразна кажучы, у такім райцэнтры, як наш, яна з бацькамі вось, хоча пабыць на моры. Але кажа, ну, калі-некалі з'ездзім. І вось яна пускае, яны вырашаюць, яна пытаецца, куды цячэ гэта рака, бацька ёй тлумачыць, напрыклад, Грыўда цячэ, упадае ў Шчару, Шчара ўпадае ў Нёман, Нёман у Балтыйскае мора. Дзяўчынка робіць караблік вместе з бацькамі і пускае гэты караблік. Караблік плыве па гэтай рэчцы, недзе ён там застравае, или яму дапамагаюць гэтаму карабліку даплысці да мора. Вось, а пасля яго вяртаюць. Дзяўчынцы пасылаюць. І вось такое вось апавяданне. Больш нічога. Дзяўчынка намалявала менавіта гэты момант. Разумееце, а другая намалявала момант, калі дзяўчынка займаецца дзюдо і ўрэшце ну, карае такім чынам, прыёмам хулігана са свайго класа. Это жыццёвыя рэальныя сітуацыі, і яны дзяцей да такой ступені ўзрушылі, што праз 3 гады яны малююць менавіта гэтыя карцінкі. Значит, такой літаратуры для дзяцей мала. Такую літаратуру для дзяцей трэба пісаць. Некалі была расійская, русская кніга «Денискины рассказы». Помните? У нас яе няма. У нас пра дзяцей вось чамусьці, ну, от вельмі шкада. Я сёння заходзіў таксама ў кнігарню в адну, пераглядваў вось для дзяцей. Ну, няма такого. Ўсё нешта казачна-фэнтэзійнае, але не жыццёвае. На жаль. Ой, прабачце, я тут заняў увесь час. Нічога. А вось такое пытанне: для каго цяжэй пісаць? Для дзяцей, для падлеткаў, для дарослых? Ці гэта такімі, так бы мовіць, катэгорыямі нельга вымяраць? Як вы лічыце? Ну, самае цяжэй для падлеткаў, таму што одно слово, один сказ, один эпізод, нейкая рэпліка, яны ўспрымаюцца імгненна, калі яны не шчырыя, калі яны няправільна зроблены, калі яны без уліку таго кантэнту, які ты маеш перад сабой, яны гэта адразу адчуваюць. Это першае, другое — фальш. Ніколі не прапусцяць фальш. Трэцяе, ні ў якім выпадку не павінна быць дыдактыкі. Толькі дыдактыка з'явілася, падлетак чытаць не будзе. Ніколі. Ён адкіне гэтую кніжку ў бок. Ну, што тычыцца дарослай літаратуры, вось ужо які год кажуць, што людзі чытаюць усё менш і менш, і вялікія раманы — гэта ўвогуле такая нібы паміраючая форма, і трэба пісаць там такія эсэ, каб можна было чытаць іх у метро, пакуль едзеш на працу. Вы з гэтым, верагодна, не згодныя. Ну, пытанне да ўсіх, таму што вы раманы напісалі. Я не згодны, таму што я лічу, якраз такі кароткая форма свой час сваё трошкі ўжо аджыла, яна ўжо адыходзіць. Быў час вельмі запатрабаваны на кароткую форму. Калі быў жывы часопіс, вось, рэальна там жыццё веравала. Рэальна. І тады гэта было вельмі папулярна, і пасля гэтага выходзілі кнігі, і беларускія кнігі выходзілі, некалькі аўтараў выдалі такія вось свае менавіта з запісаў у жывым часопісе. Але час мінуў, і я сёння не думаю, што ў нас многа раманаў выдаецца на беларускай мове. Гэта якраз памылкова лічыць, мне здаецца. А з другого боку, я лічу, што гэта вельмі цікава, калі чалавек мае перад сабой гісторыю, якая яго зацікавіла, якая разгортваецца паступова. Бок сёння трошкі пачытаў, заўтра ім застаецца цікавасць за ёй. Мне здаецца, так. У любым выпадку патрэбна ўсё. Немагчыма сказаць, што гэтага нам не трэба альбо гэтага нам не трэба. Чалавек павінен атрымліваць, ну, всякую інфармацыю. Зміцер? А вось спадар Валерій ўжо адказаў. Сапраўды ёсць людзі, якія не могуць жыць без рамана, без вялікага жанра, без аб'ёмнай кнігі. Ну, а вы вось кнігу сваю называеце раманам, улічваючы Не, яе? ну, вы Вось. думаю, што А не, як бы не. вы яе жанр акрэслілі? Ну, дакументальная проза, можа, так. Гісторыі, ну, не ведаю. Вот і прыдумайце, які гэта жанр. Ну, вось. А ёсць аматары апавяданняў. Таму казаць, што пераможа, які жанр запатрабаваны. Все павінны быць запатрабаваны. Бо ў кожнага свая роля. Ну. Алексей? Прошу. Я мяркую, што так, тэксты, чым карацей, можа быць, зараз, тым яны лягчэй чытаюцца. То бок тэксты, якія мы знаходзім, скажем, у медыа, да? Але разам з тым, вось гэты доўгі час, скажем, такі час раману, да, ён у мяне чамусьці бачыцца як такі час нейкага серыялу, да. Я вось думаю пра гэта менавіта вось у такім ключы, таму што калі мы глядзім серыял, да, калі мы глядзім, ну, калі мы сочым за героямі нейкі працяглы час, то бок Канкрэтна мы перапыняемся там нейкі там 40 хвілінаў ці 20 хвілінаў, там розны метраж, да? Але так ці інакш мы пражываем вось гэты аповед, да, там, ну, раз там на тыдзень ці там раз на вечар, на дзень, да. І вось я думаю, што я вось неяк так для сябе гэта параўноўваю, да, то бок мы, калі чытаеш раман, напэўна, ты ж не чытаеш яго цалкам увесь, то бок это раскоша, конечно, для большасці з нас. Ось, але чытаючы яго, адкладаючы, зноўку пачынаючы чытаць цягам там тыдню, напрыклад, да, гэта троху іншы час, то бок я думаю, што это цалкам нармальна, але з іншага боку я не вялікі, конечно, спецыяліст у кароткай нейкай прозе. Ну, у мяне апошняе пытанне пра сувязь і вашай уласнай творчасці, і пытанне зноў да ўсіх, і прэміі Гедройца з Беларусю. Вось як вы мяркуеце, ці абавязкова гэта такі складнік, вось пісаць нешта, што б адкрывала людзям веды пра Беларусь, і прэмія Гедройца як такая адна з буйнейшых прэміяў беларускай літаратуры? Ну вось кніга пра Індыю, напрыклад. Ну, як бы Наколькі гэта увогуле актуальна беларускаму чытачу, я б нават так спытала. У мяне просто тут есть нейкая такая больш-менш рэфлексаваная пазіцыя. Я думаю, што Беларусь Беларусю як бы не сканчаецца, і тым больш літаратура нейкімі межамі яна не сканчаецца. Да? Прынамсі, можа, гэта моя фантазія, але так ці інакш мне падаецца, што так, у нас ёсць наша лакальная, але хочам мы таго ці не хочам, свет ён большы за Беларусь, і нейкая тое, што як бы ёсць кнігі, якія як бы беларуская літаратура, але яны асвятляюць, скажем, не толькі беларускі кантэкст, да, не толькі маюць справу з нейкімі беларускімі феноменамі. Гэта цалкам нармальна. Это першае. А другое, што у меня есть, конечно, нейкі персанальны момант, да, што для мяне падаецца, ну, асабіста падаецца важным пісаць пра нешта іншае, скажем так, чым лакальны кантэкст, потому что пра лакальны кантэкст я магу бачыць шмат літаратуры. Вот. Зміцер? А я не зусім зразумеў пытанне. Ці трэба выдаваць кніжкі, каб прэмію Гедройца атрымаць? Не, ну гэта ж такое, калі б мы так пыталі, наўрад ці бы Наадварот, ці нехта трэба прэмія Гедройца, каб выдаваць кніжкі? Не, ну, я, На такія прабачце. пытанні просто звычайна чэсна не адказваюцца, мы б запыталіся з вялікім задавальненнем. Ну, вядома, конечно, трэба выдаваць кніжкі, каб атрымліваць прэмію Гедройца. Абсалютна. Ага. Можна і жыць. У сэнсе, ці абавязкова выконваць правіла, каб гэта кніжка была на беларускай мове і пра Беларусь? Вось такое пытанне. Ну, чаму правіла? Ну, ладно, добра. Не. Няхай правіла. Я не, правда, я не зусім зразумеў пытанне. Ну добра, вось зразумела, што вакол кожнай прэміі там ёсць там нейкія напісаныя правілы і нейкія ненапісаныя тэндэнцыі, вось якія мы бачым, якія кнігі атрымліваюць прэміі, якія не атрымліваюць звычайна. Вось і прэмія Гедройца для вас — гэта прэмія за кнігі пра Беларусь ўсё ж такі ці гэта не звязана ніяк? Толькі пра Беларусь, адназначна пра Беларусь, так. Вось так. Это, вас это выкрыслілі, беларуская Алексей. кніга. У мяне ёсць Я скажу тады, выбачайце, у нас вельмі много конкурсаў праводзіцца пад эгідай ПЭН і нашага саюза пісьменнікаў. Вось тады адносна ваша пытання скажу так: тады давайте выключым з конкурсаў усе фэнтэзі, бо яны невядома дзе адбываюцца. Вось выключым, дарэчы, Рома Едзе удзельнічала, таксама яе трэба выключаць, чаго ён туды заляцеў, так. А калі ўжо пра Беларусь кажам, ну хто яшчэ там можна звузіць тады пра Мінск, тады мае Вацэвічы вылетаюць. Я лічу, што Літаратура не пра месца. Літаратура пра людзей. І людзей Алексея можна перанесці спакойна недзе сюды, он пад Мядзель. Хотите пад Мядзель? Спакойна іх закінуць у іх у той лес, і няхай яны там сядзяць у тым лесе. І будуць яны там жыць, і гэта будзе. Якая розніца? Галоўнае ж тое, што адбываецца ўнутры чалавека, а не тое, што адбываецца знешне з ім. І гэта беларуская літаратура, гэта беларускія людзі, нашы людзі, яго ж беларусы, няважна, дзе яны апынуліся. Ці нават там, маё меркаванне такое. У любым разе я лічу, што беларускі аўтар, пра каго б ён не напісаў, ён напіша, як спадар Зміцер сказаў, чалавек піша пра сябе найперш. Значыць, ён напіша пра Беларусь, пра сябе, як беларуса ў гэтай краіне. І ўсё гэта ўвогуле лёгка і вельмі спакойна прачытаецца. Ну і у мяне таксама ёсць мікрафон. І ў мяне пытанне такое досыць правакатыўнае да спадара Гапеева. Вы актыўны карыстальнік сацыяльных сетак, і не дужа даўно з'явіўся такі ананімны літаратурны крытык, які быў вядомы пад мянушкай Саёрла Колінз. Хочаш спытаць, ці я гэта? Так. Мне задавалі гэтае пытанне, я уже адказваю: не. Чытаў, нечым зайздросціў. І зайздросціў, можа, тым, што ну, чалавек мог сказаць тое, што, мабыць, не сказаў бы услых пад сваім імем. Добра. Дарэчы, яшчэ пра літаратуру пра Беларусь. Выбачайце, так вось згадалася неяк выпадкам. Адзін аўтар, не называць, казаў, што мае кнігі мажліва зразумець толькі тым, якія жывуць са мной побач. Вось у гэтым горадзе. Я не лічу гэта правільнай пазіцыяй. Кніга павінна быць зразумела любым чалавекам у любым месцы. Таму, яшчэ раз паўтарусь, любая кніга — гэта пра Беларусь. Ну і мы прапаноўваем нашым паважаным наведвальнікам таксама далучацца да дыскусіі і пытанняў. Так, канешне. Мікрафон перадайце, калі ласка. Камілаў, Саюз журналістаў. Я хацеў бы даведацца, вось напярэдадні лістападаўскага фестывалю ў Бабруйску, вось, які будзе адбывацца, задаць пытанне, ён зараз, гэта ж горад культуры у гэтым годзе, і яго называюць зараз горадам Шуры Балаганова. І там помнік нават ёсць. Так вот, у вашай творчасці ёсць месца гэтаму цудоўнаму гораду Бабруйску, і як ён на творчасць уздзейнічае, вось, і ці ёсць такія, можа, я не вельмі зусім праследжваю, вось на прэмію Гедройца не вылучалось что-нибудь про Бобруйск, што, як нават пра Ільфа Петрова, што вы у свой час пісалі. Бо Бабруйск — гэта вядомы ж горад, і другі пасля Адэсы, як бы, ну, такім чынам, ну, а зараз яго нават так вылічаюць, і помнік стаіць Шуру Балаганову, і там блюдца яму ўжо зацёрлі пальцем. І вельмі цікавае месца. Вось, як вы адносіцеся да гэтага гораду і, вот, і, дарэчы, гэтага фестываля, што будзе ў лістападзе па Дуніна Марцінкевіча? А я нічога не ведаю. Можа, хто ведае? Я не ведаю нічога пра фестываль. Это трэба. Дзякуй, што сказалі. Ну, сёння Дрыга выступала на Трэба местнай будзе культуры, поэтому паглядзець в інтэрнэце, што там будзе, сапраўды цікава. 17 по 23 лістапада будзе фестываль Марцінкевіча, там і Дудараў, і, там, Драматургічны фестываль. Так. Клас. Асабіста я вельмі цёпла стаўлюся да гэтага горада. Дарэчы, калі Пры слове Бабруйск. на предвыбарчай кампаніі вы там былі тады у Бабруйску, не? Калі вот вы пісалі пра предвыбарчную кампанію? Я не, вот Не не, былі там. не был. Вот. Там цікава было, я там быў там наперадзе. Было цікава. Я рабіў, не, был у меня невялічкі матэрыял, я шукаў там ідыш, вось, то і сё я знайшоў, так. Вось. Але пасля я пагледзеў кіно, якое Хашчывацкі зрабіў разам з бардам Александром Гарадніцкім «У пошуках ідзіш». Калі вы не глядзелі, не чулі, абавязкова скачайце гэты фільм, дзе Гарадніцкі ездзіць па Беларусі ў пошуках сваіх каранёў. Там тым ліку вельмі шмат і пра Бабруйск, і пра Магілёў. Вось, вельмі, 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 вельмі цікава. Не адарвацца просто. «В поисках идиш». На рутрекеры, дзе хочаце, скачайце, паглядзіце. Добра, сёння пагляджу. Дзякую. Любіце Бабруйск. Маленькая рэпліка. Калі я вучыўся ў Мінску, то дадому ездзіў пастаянна аўтобусамі. І аўтобус, конечно, праходзіў праз Бабруйск. Я на Гомельшчыне родам. Так вось, калі мы пад'язджалі з Мінску да Бабруйска, водитель глушыў рухавік і аб'яўляў: «Рэспубліка Бабруйск, паўгадзіны». Яшчэ пытанні ад гасцей? Ёсць ці няма? Нешта ўсе сёння занадта сціплыя. Вось цвярозы эфіры нікому не ідуць на карысць, Ну, таму вось падобна на Трэба ламаць гэтую традыцыю. Ну, гэта часовая традыцыя. У нас традыцыя якраз звычайна іншая. Мы хацім паведаміць нашым гледачам, што на самой прэміі Гедройца мы таксама будзем весці наўпроставы эфір. Гэта адбудзецца 31 кастрычніка ў аўторак а 7 гадзіне. Там таксама будзе цвярозы? Ну, мы не ведаем, спадзяюся, што ўжо не, таму што немагчыма. А можна мне? У мяне ёсць адчуванне, Алексей Стрельнікаў, у мяне есть адчуванне пра наш час як такі час вельмі трывожны і вельмі няпэўны. І я думаю, мне ніколі не было такого адчування, што вось там надоўга наперад заглядываць нават не хочацца. І у мяне пытанне, наверное, не абавязкова ў літаратуры гэта павінна адлюстравацца, але ў мяне ёсць як у выкладчыка літаратуры, да, такое перакананне, што нягледзячы на тое, што Толстого там піша, Леў Толстого, выбачаюся, піша пра 812 год у сваёй кніжцы, але ён мае на ўвазе ўсё ж такі 60 гады, там свой час, калі гэта стваралася. Ці адчуваецца, на вашу думку, вось там, не ведаю, мінулы год, у прынцыпе, пасля 14 года у нас вельмі шмат змянілася. Вось гэты настрой у тым кніжках, як вы іх рабіліся. Матэрыял быў уже як бы з'явіўся да гэтага. Але ці ёсць вось гэты новы погляд, новае адчуванне ў вашых кнігах? Што тычыцца апошняга свайго рамана, мабыць, гэта не адчуванне, а перакананне, не, правильней скажем так, што з гэтага адчування нарадзілася перакананне, урэшце перакананне простае аб тым, што цмока трэба нарадзіць і выхаваць, каб яму належала дзяржава. Гэта маё такое перакананне. Хто такі цмок? Ну, гэта кіраўнік. Цмок — гэта кіраўнік. І вось я гэта і выказаў, што яго трэба выхоўваць. Пакуль не будзе выхаваны, мы, на жаль, нічога, то бок з нашага асяродку, з таго асяродка, у якім мы самі знаходзімся, мы ніколі не зможам вылучыць некага занадта разумнейшага за нас, который нас павядзе. Калі ён і павядзе, мы ўсё роўно пойдзем туды, куды самі хацелі ісці. Чалавек над той, хто нас павінен весці, ён павінен быць вышэй, то бок выхаваны намі спецыяльна для гэтай місіі. Ну, як некалі, скажем, выхоўвалі тых жа самых цароў, каралёў. Гэта спецыяльная адукацыя, спецыяльныя веды, спецыяльны асяродак. Гэта моя думка у гэтым рамане. Нельга прыйсці, скажем так, я катэгарычна супраць таго, што некалі казаў Ленін, што кожная кухарка можа кіраваць краінай. Так вот, я кажу катэгарычна не гэтаму уяўленню. Гэта вось маё перакананне з тых самых. адчуванне. Ну, у мяне так. У мяне было адчуванне гэтай трывогі, і, ну, узмацнялася, тому что адна справа, калі я гэтыя матэрыялы рабіў у 2007 годзе, восьмым, шостым. Іншая справа, калі я все гэта прыводзіў в порядок ужо в 15-16, і калі у меня много войны, але война не танковая, не артиллерийская, а вось такая вайна, якую бачыць чалавек са свайго вакна. І калі страх перад сваім суседам, які атрымлівае зброю, атрымлівае ўладу і не атрымлівае, над ім няма ніякага камандавання. Вось. Ці ён в паліцэйскай шынелі, ці ён пайшоў да партызан, але все, чым ён кіруецца, гэта зорным небам над ім і маральным законам унутры сябе, які ўжо там у яго закон. А калі уже якія крыўды накапіліся за гэтыя гады. І вось у 15-м годзе гэта все перачытваць было трывожна, цяжка, і по-новаму я з улікам вот гэтага часу я перапісваў свае тэксты. Ну, вось. Мне так, ёсць, безумоўна, нейкае адчуванне, ну, это відавочна, да, што у нас ёсць нейкія перамены. Я не ведаю, наколькі атрымліваецца, але я спрабую неяк кранацца тэму сучаснасці, нейкіх падзеяў, да, неяк спрабаваць іх там уплетаць у тэксты таго, што я пішу, да, гэтыя все штукі. Я думаю, што тое, што пачало мяняцца, да, там з 90-х, да, ну, гэта відавочна, да, свет ён неяк вось гэта два полюсы яны зніклі, да, мы то бок увайшлі ў такую стадыю глобалізацыі, якая неяк нарадзіла новыя выклікі, да. Тое, што адбылося пасля 2001 года, пасля тэрарыстычнай атакі ў Нью-Йорку, да, гэта ж яшчэ новая нейкая стадыя, да, і 2008 год, як бы банкаўскі крызіс, нейкая трэцяя рэч. Для мяне ўсё гэта неяк пачынаецца, ну, пасля 9-10 года пачынаю звяртаць, ну, на тое, што свет мяняецца, нейкую увагу сваю уже канкрэтную. Я спрабую пра гэта думаць і неяк рэфлексаваць над гэтым. Тое, што адбываецца сёння, да, і ў Усходняй Еўропе, ў нашым рэгіёне, да, вайна в Украіне, то бок, да, ранейшая атака на Грузію Расіі, да, я пра гэта думаю. Увогуле это правы паварот, да, ў свеце, то бок вось гэты правы папулізм, які мы можам бачыць у Заходняй Еўропе, не толькі ў Заходняй Еўропе, у некаторых краінах Азіі таксама. Великабрытанія, Брэксіт, да, Трамп, вся гэтая сітуацыя. Я яе, шчыра сказаць, успрымаю як некаторую рэакцыю на развіццё тэхналогій, на развіццё інфармацыйных тэхналогій у першую чаргу. То бок, да, час неспакойны, але я думаю, што гэты час, канешне, у нечым зломны, да. Ну, я спрабую неяк на гэта зважаць, калі працую. Вось. Все будзе добра, і мы памром. Ну вось на гэтым мы У мяне яшчэ адна маленькая Добра. дакладненне. Сёння выступаў дырэктар Нацыянальнага тэатра драматургіі Карачэўскі і выказаў вельмі цікавае, вось, і у мяне з гэтым пытанне. Вашы творы і былыя творы прэміі Гедроіса ставіліся у тэатры нацыянальнай драматургіі. Бо ён казаў, што ён, не гледзячы на пасады там і все прочее, ён гатовы сёння ставіць і творчы калектыў іх, і артысты гатовы ставіць на сцэнах тэатра новыя творы. Такое пытанне. Як вам? Да такого пытання. Гэта не да мяне. Дарэчы, я думаю, так. Мне кажется, я думаю, што драматургія і літаратурная проза — гэта дзве вельмі вялікіх розніцы. І каб пісаць Нешта, па чым пасля будзе спектакль, гэта трэба ведаць закон, трэба ведаць законы драматургіі. Я ж не змагу, я не ведаю, як там ходзіць, што, дзе, як павінны рухацца акцёры. Ну, уже такі мізер, да прыкладу, калі ты апісваеш одну нейкую сцэну, у цябе 5 герояў. Нет, я кажу, калі у цябе 5 герояў, то ты павінен задзейнічаць іх усе, каб адзін на сцэне не бегаў, а чацвёра не сядзелі. І таму як можна паставіць усе нешта там з Гедройца на сцэне, калі гэта не драматургічны твор? Як іх можна паставіць? Валерий, я ведаю, я подкажу, это я у бацькі пытаў, як вот пьесу написать. Он кажа, вельмі просто. Ты злева пишешь, хто гаворыць, а справа, што гаворыць. Весь секрет. Вот. Ну ўсё, мы сёння высветлілі, што кухарка не можа кіраваць краінай, але кожны можа напісаць п'есу, і пабачымся на прэміі Гедройца ў аўторак. Напишем пьесу. Дзякую.